Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Потап, а що ти таке робиш? Ранішнюю гімнастику. Повторяйте за мною. Робі 1, робі 2. Молодчина, Потап, ти правильно все робиш. А мені раніцей вельми не хочеться рухатися. Ну як же, фізичне практикування вельми корисне. Гэта клопат про себе. А я просто зарядку люблю. Гэтак у мяне больш сил. Не, мне тебе не зразуметь. Лесик, а давай дапаможам, падкажам Касі, як яшчэ можна пра сябе клапаціцца. Рабіць тое, што будзе добра для здароўя, або як мінімум прынясе асалоду. Наприклад, Добра паспаць, зроблено. смачна паснедаць. Супер, я сьогодні зранку смачно поїла. Заняцца любімай справай. Гэта я зроблю обов'язково після доброранка. А яшчэ ёсць незвычайны метад, які дапаможа настроіцца на актыўны дзень. Расказаць? Не ведаю, толькі калі ён спакойны, без практыкаванняў. Так, вельмі просты. Рухацца не трэба ўвогуле. А што тады? Паспрабуй медытацыю. Медытацыя? Гучыць занадта сур'ёзна. Растлумач. Калі проста, гэта калі ты спыняешся на некалькі хвілін і спрабуеш ні пра што не думаць. Ого, і адкуль пайшоў такі спосаб? З Індыі, ад мясцовых філосафаў. Як гэта ні пра што не думаць? Гэта ж немагчыма. Вядома, магчыма. Табе патрэбна практыкавацца. А я чытаў, як гэта рабіць. Просто заплюшчвае вочы і ўсё. Вось так, глядзіце. Ты вельмі смешны, калі так робіш. Няпраўда. І што, Потап, атрымліваецца ні пра што не думаць? Калі шчыра, не. Вось-вось, і чаму я не здзіўлена? Расплюшчвай вочы ўжо, хопіць. Ладно, потым яшчэ паспрабую. Я ведаю іншы спосаб паклапаціцца пра сябе. І які? Будзем глядзець мультфільм. Так, давайте глядзець. Як вам мульцік? Цудоўна. А я ведаю добры спосаб, як падняць настрой на ўвесь дзень. Праўда? Які? Трэба з'есці салодкі пачастунак. Глядзіце, што я прынесла, пакуль ішоў мульцік. Што гэта? Бачу цукеркі. Можна я возьму? Так, частуйся, калі ласка. Дзякуй вялікі. Дарэчы, а хочаце некалькі цікавых фактаў пра салодкай? Так, вядома ж. Тады слухайце. Пачну, напрыклад, з мармеладу. Ці любіце вы мармелад? Ой, я вельмі. І я. Слова мармелад з нямецкай мовы можна перакласці як варэнне. Цікава. Атрымліваецца, ён з'явіўся ў Германіі? Зусім не. У Азіі, а потым прыйшоў у Еўропу. І што мармелад сабой уяўляў? Садавіну і ягады пераціралі і варылі да максімальна густога стану. Вось мармелад і атрымліваўся. Ой, думаю, было смачна. Хутчэй за ўсё. Дарэчы, а ці ведалі вы, што ў лістападзе святкуецца салодкае свята? Не, якое такое? Гэта дзень народзінаў знакамітага пламбіра. Ого, цудоўнае салодкае свята. Між іншым, марожанае з'явілася вельмі даўно, яшчэ ў старажытныя часы. Аднак пламбір, які мы ведаем, быў выпушчаны менш за 100 гадоў таму. Чакайце, сябры. Адзначаць свята пламбіру восенню не варыянт. Ну, гэта яшчэ чаму? Ты не любіш марожанае? Я люблю, але вось не лепшы час для марожанага. Можна прастудзіцца. Згодны, ты маеш рацыю. Тады давайте піць цёплы чай, толькі з цукеркамі. Гэта можна. Дарэчы, а ці чулі вы пра самую вялікую ў свеце цукерку? Не, вельмі цікава. Самая вялікая цукерка – мішка Хагі-Бой. Яна была амаль 2 метры і важыла 632 кілаграмы. Ого, і як такую есці? Шчыра кажучы, сказаць складана. Мне здаецца, можна захварэць ад такой колькасці салодкага. Так, а між іншым, раней цукеркамі лячылі, хоць і не такімі вялікімі. Салодкія лекі, здорава. У 16 стагоддзі цукеркі рабілі з фруктаў і прадавалі ў аптэках.
Эх, як было б добра, калі б замест мікстур і таблетак можна было проста з'есці цукерку. Думаю, ад усіх хвароб яны не выратоўвалі, аднак палепшыць стан дапамагалі. Я нават не уяўляю, як можна было жыць без цукерак. Вось таму людзі і спрабавалі вырабіць нешта салодкае і смачнае. Напрыклад, яшчэ ў старажытным Егіпце пачастунак рыхтавалі з фінікаў і мёду. Гучыць смачна. А ў старажытным Рыме елі арэхі з мёдам і кунжутам. Я бы сёння такое ела. І я. Дарэчы, яно і праўда больш карысна за звычайныя цукеркі. Я думаю, гэта не праблема. Папрасіце бацькоў набыць арэхі і мёд і прыгатуйце цукеркі самі. Цудоўная ідэя! І можна рабіць такую справу усёй сям'ёй. Я абавязкова паспрабую такое зрабіць. Кася, можаш і нас пачаставаць. Ну, не ведаю. Калі буду добрая, можа і пачастую. А я пачастую цябе шакаладам. Я яго вельмі люблю. Толькі ёсць адно вельмі важнае правіла наконт шакаладу і салодкіх пачастункаў увогуле. Якое? Трэба ўсё есці патроху. 1-2 кавалачкі ў дзень. Гэтак мало? Чаму? Ва ўсім патрэбна мера. Эх, ну добра, шкада. Але давайте глядзець мульцік. Глядзім. Які цікавы мульцік. І праўда. А я планую усе выхадныя глядзець мульцікі. Кася, дык яшчэ колькі часу да таго? Эх, я ведаю. І не магу дачакацца канца тыдня. І я таксама. Планую паехаць да сяброў у Гродна. Ого, і на чым ты паедзеш? На цягніку. Супер! Я вельмі люблю падарожжы, а яшчэ больш ездзіць на цягніках. І я таксама. Можна столькі цікавага ўбачыць. Ага, вось і я кажу. А хочаце пагуляем у «Праўда ці хлусня» пра цягнікі? Я за. Давайте. Падтрымліваю. Пытанне першае. Ці праўда, што некаторыя цягнікі ездзяць пад ухілам? Пад ухілам? А што ты маеш на ўвазе? Трохі схіленыя ў бок. Як жа так? Гэта ж можна вываліцца ў акно. У такое не верыцца. А вось і дарэмна. Схіленыя цягнікі яшчэ як выкарыстоўваюцца. Першы такі з'явіўся некалі ў Японіі. А чаму? Нахіл вагонаў дапамагае цягніку ехаць хутчэй, а пасажырам лягчэй пераносіць павароты. А якая ў іх хуткасць? Больш за 300 кіламетраў у гадзіну. Ого, гэта вельмі хутка, практычна палёт. Ёсць і такія паязды, што бягуць больш за 600 кіламетраў у гадзіну, а гэта ўжо хуткасць сапраўднага самалёта. Ух ты, цікава. Рушым далей. Пытанне другое. Ці верыце вы, што першыя цягнікі цягнулі коні? Складана сказаць. Цягнікі ж такія вялікія і цяжкія. Я таксама не ўпэўнены. Так, выбіраем адказ «не». А вось і няправільна. Гэта праўда. Неверагодна. Аднак усё так. Першыя цягнікі сапраўды цягнулі коні. Ого! Скажу больш, калі з'явіўся першы цягнік на паравым рухавіку, нават арганізавалі спаборніцтва каня і цягніка. І ведаеце, які быў вынік? Пакуль што не. Конь прыйшоў да фінішу хутчэй. Фантастыка! Аднак усё адно механічныя цягнікі усім спадабаліся і хутка змянілі конныя. Вядома, трэба шкадаваць жывёл. Так, сябры, збярыцеся. Пытанне трэцяе і апошняе. Слухаем уважліва. Ці верыце вы, што ёсць цягнік, які можна спыніць узмахам насоўкі ці хусткі? О, гэта як? А вось так. На станцыях ён не спыняецца. Едзе, бярэш хустку і спыняеш. Гучыць неверагодна. Але сёння у цябе, Лесік, усе факты праўдзівыя. Прыйдзецца паверыць. І я пагаджуся. Гэта праўда. На Алясцы цягнік пад назвай «Разгані ўраган» праз узмах хусткі спыніцца ў любым пункце маршруту. Аднак ёсць умова. Якая? Хустка абавязкова павінна быць белая. Цікава. А як людзі дабіраюцца на ім дадому ці ў школу? Ці не занадта доўга ён ідзе, калі ўвесь час робіць прыпынкі?
Ну, мясцовыя жыхары ездзяць на ім нячаста. У асноўным турысты. Ну что, Кася, поедешь на Аляску? Занадто далёка, да і дома спраў хапае. А я ведаю, чым можна заняцца зараз. Давайте глядзець мультфільм. Час прайшоў хутка. Трэба ўжо і развітвацца. Пажадаем усім добрага дня. Прыемнага і натхняльнага. Салодкага, як цукерачка. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку у нашым добраранку!